Нарэшце надышоў час пазнаёміцца з самымі легендарнымі вуліцамі Бабруйска, а менавіта з сацыялкай і ўжо не існуючымі шашэйнай ды інваліднай. Даведаемся, якія на іх былі традыцыі, што за цікавыя людзі там жылі, а таксама ўгадаем гісторыі на мяжы праўды і бурлівай народнай фантазіі. Вітаю! Гэта падкаст «Міфічны Бабруйск», дзе я расказваю гарадскія міфы і легенды, а таксама рэальныя гісторыі з разынкай. Бо гэта і ёсць тое, што любое месца ў свеце робіць прывабным і магічным. Гісторыя 8. Легендарныя вуліцы Бабруйска. А пачнем наш шпацыр сацыялістычнай, бо гэта і мая любімая вуліца ў родным горадзе, якую так проста ўявіць сабе ў дэталях. Трэба толькі заплюшчыць вочы, і вось ты ўжо ідзеш паміж старых камяніцаў і чуеш пах кавы. Бо сёння гэта самы насычаны кавярнямі раён у Бабруйску. Але і раней, і 100, і 50 гадоў таму яна была цэнтрам сусвету ў гарадскім жыцці. Адразу адзначу, што сацыялістычную, якая цягнецца ад цэнтральнага рынка да Бярэзіны, мясцовыя называюць сацыялка. І хоць ёй дагэтуль спрабуюць прышчапіць каланіяльныя мянушкі, такія як Арбат, для большасці жыхароў Бабруйска яна менавіта сацыялка. А ўвогуле гэтая вуліца як толькі не называлася, у залежнасці ад уладаў, што займалі горад у розныя часы. Мураўёўская, Керанскага, Гаўпштраса або цэнтральная, Перамогі. Калі шпацыраваць па сучаснай сацыялцы, абавязкова ўбачыце дзеючую сінагогу, базар і скульптуру бабра Самуілавіча, краязнаўчы музей, 2 гарадскія плошчы, друкарню, 100гадовую гімназію з алеі праведнікаў, тэатр, ЗАГС, выставачную залу, старыя камяніцы ды былыя сінагогі і, вядома ж, паступова дойдзеце да санаторкі з цэнтральным гарадскім пляжам. Не вуліца, а цэлае жыццё. Дарэчы, радзільню ў час шпацыру таксама ўбачыце. Тэхнічна яна на суседняй сацыялкай вуліцы, але адзін бок будынка глядзіць на яе, разам з нованароджанымі бабруйцамі. Але вернемся ў 19 стагоддзе, у раён сённяшняга гарадскога рынка. У час будаўніцтва крэпасці старажытны цэнтр Бабруйска быў знішчаны і аддадзены пад яе патрэбы. Мясцовыя жыхары пачалі сяліцца паабапал, але горад выглядаў хутчэй як вёска, бо імперскія ўлады забаранілі будаваць камяніцы, а таксама будынкі вышэйшыя за адзін паверх. І такім чынам развіццё горада штучна прыпынілася. Забарона была знятая толькі напрыканцы 19 стагоддзя, калі крэпасць страціла стратэгічнае значэнне. Мяркуецца, што першая камяніца была збудаваная тут у 1868 годзе. Але масава бабруйцы не спяшаліся будаваць дамы з цэглы. Каталізатарам стаў вялізны пажар, што ўзнік у пачатку 20 стагоддзя і знішчыў большую частку тагачаснага драўлянага Бабруйска. Згодна з адной з легендаў, вугельчык вылецеў з топкі паравоза, які праязджаў паўз горад, пасля чаго пацярпелыя судзіліся з чыгункай, патрабуючы мільёны рублёў кампенсацыі. Другая легенда кажа, што вінаватай у пажары была адна з мясцовых сем'яў. У час святкавання шабата гаспадары нібыта адпусцілі служанку, пасля чаго самастойна запалілі агонь у печы, з якой і вылецеў вугельчык. Як бы там не адбылося, але заможныя гараджане вырашылі, што будаваць з цэглы больш надзейна. І так на мапе Бабруйска пачаў вымалёўвацца цэнтр з двухпавярховымі камяніцамі. І не проста цэнтр, а бізнес-цэнтр. Як правіла, на першым паверсе размяшчаліся крамы, салоны, кавярні, агенцтвы, таварыствы ды іншае. А на другім жылі самі гаспадары або здавалі пакоі ў арэнду. Ёсць звесткі, што праз габрэйскія пагромы, што адбываліся ў Еўропе да расейскай імперыі, абачлівыя месцічы праектавалі пад камяніцамі сутарэнні, не толькі з лядоўнямі для харчовых прадуктаў,
алеі з хадамі, што спалучаліся з іншымі дамамі, а таксама мелі выхад за горадам. Такім чынам людзі ў момант небяспекі маглі збегчы або праз суседзяў, або наогул апынуцца, ідучы падзямеллямі па-за межамі Бабруйска. Вернемся да сацыялкі. Нават сёння, пасля перабудовак ды рэстаўрацыяў, бачна, што кожны з дамкоў узводзіўся паводле індывідуальнага праекта. Таму ўсе яны адрозніваюцца формай ды дэкорам. На адным з іх ёсць і беларускі арнамент. А будаваліся дамы, вядома ж, з мясцовай чырвонай цэглы. Балазе заводаў, што яе выраблялі ў горадзе хапала. Братоў Лазінскіх, Разенберга, Пружыніных, Акуліча. На жаль, цагляныя дамы не панацэя. І ў Бабруйску былі іншыя моцныя пажары. Пасля аднаго з такіх гараджане самі збудавалі цаглянае пажарнае дэпо, што дзейнічае і дагэтуль, зусім побач з сацыялкай. Грошы на яго збіраў літаральна ўвесь горад, ахвяравалі кожнае і кожны, хто колькі мог. Тым часам сацыялка стала сапраўдным цэнтрам гарадскога жыцця. У крамах, што тут размяшчаліся, гандлявалі таварамі з Еўропы. Тут можна было набыць усё, чаго жадае душа. Каніну, посуд, шпалеры, адзенне, кнігі на розных мовах і нават сувеніры. Кожная кнігарня замаўляла наклады паштовак з гарадскімі відамі. Частку вуліцы ўпрыгожвала брукаванка, што стала папулярным месцам для шпацыру. Але заставаліся і кавалкі з брудам ды драўлянымі тратуарамі, дзякуючы чаму нарадзіліся нават легенды пра запамінальныя лужыны, што тут існавалі ў розныя часы. Адна з іх пра равіна Хасіда Боруха Мардыхая. Хоць дакладна і невядома, дзе ён жыў, хутчэй за ўсё гэта быў акурат сённяшні стары цэнтр. Дык вось, перад домам равіна была вялізная лужына, што ніколі не высыхала, нават у спёку. Неяк у яго запыталіся, што гэта за лужына, на што Борух Мардыхай адказаў: аднойчы Усявышні вырашыў паказаць Адаму ўсіх рабінаў, што будуць на зямлі ва ўсе часы. І калі першы чалавек убачыў мяне, ён плюнуў і сказаў: «Фу, знайшоўся мне равін». Ад гэтага пляўка і ўтварылася лужына каля майго дома. За савецкім часам брукаванку схавалі пад пліткай ды асфальтам. Але традыцыя шпацыраваць па сацыялцы не знікла. Дзякуючы шматлікім крамам і рынку, у выходныя дні тут можна было сустрэць палову горада, калі не больш. Таму калі нехта з'язджаў з Бабруйска на доўгі час, а пасля вяртання жадаў сустрэць патрэбнага чалавека, ішоў на сацыялку. Людзі збіраліся ў купкі, размаўлялі, вырашалі свае справы, заключалі камерцыйныя здзелкі, знаходзілі працу і нават сваталіся. Нейкі час найбольш тусовачны кавалак вуліцы каля базара меў народную назву біржа. Таксама бабруйцы маглі падгледзець на сацыялцы модныя фасоны, бо ўсе стараліся апранаць самае лепшае, калі збіраліся на вечаровы праменад. І ўжо пасля шпацыравалі па вуліцы туды-сюды, каб паказаць сябе ды паглядзець на іншых. А чым больш праходак атрымоўвалася зрабіць, тым больш навінаў, плётак ды цікавых сустрэчаў назапашвалася. Найбольш шчасціла тым бабруйцам, што жылі непасрэдна на сацыялцы, бо маглі назіраць за падзеямі наўпрост зверху, з уласных балконаў. Вось як апісваў жыццё вуліцы ў кнізе «Праменад па сацыялцы» Сол Шульман. Нас было 3 школьных сяброў – Адзік Графман, Марык Абелеў ды я. Адзік жыў на сацыялцы, у самым цэнтры бабруйскага праменаду, у кватэры на 2-м паверсе. Цёплымі летнімі вечарамі мы часта збіраліся ў яго, назіраючы з балкона, як флануе публіка. Цётка Жэня, мачыха Адзіка, была аматаркай паглядзець. Яна клалася пышнымі белымі грудзямі на парэнчы гаўбца і каментавала тое, што адбываецца ўнізе. У 1990-е гады частку вуліцы Сацыялістычнай ад базара да плошчы Перамогі зрабілі пешаходнай.
Але працягнем шпацыраваць па Бабруйску далей. Наша наступная вуліца таксама некалькі разоў мяняла назву. Ад Шашэйнай да вуліцы 8-й дывізіі, пасля Парыжскай камуны, пасля зноў Шашэйнай, а цяпер носіць імя пахаванага на плошчы Перамогі генерала Бахарова. Вось як апісваў родную вуліцу мастак ды пісьменнік Абрам Рабкін. Сілы, што стварылі раўнінны ландшафт Бабруйска, мабыць, вырашылі адзначыць Шашэйную ды ўкласці яе так, што яна пачала гарбаціцца з пагорка на пагорак у вечным разбегу на захад. Чым жа гэтая вуліца была адметная? Менавіта праз яе праходзіла вялікая шашэйная дарога, што спалучала Маскву ды Варшаву. Таксама яна вяла да чыгуначнай станцыі Бярэзіна, а з іншага боку на Слуцк. Праз тое, што Шашэйная была такой важнай, у пачатку 20-го стагоддзя яе забрукавалі. Па ёй прыязджалі ў Бабруйск вазы з таварамі. Па ёй ехалі падарожнікі на экіпажах. На ёй быў рух і віравала жыццё. Не дзіўна, што тут жыло багата балаголаў, вознікаў, якіх наймалі, каб перавозіць грузы на конях. Тут размяшчаліся вінзавод, прыватная мужчынская гімназія, рэстаран Зельдовіча, фотамайстэрня, электратэатр, крамы, у тым ліку ювелірная, атэлье, цырульні, аптэкі, то бок усё, што патрэбна было для тагачаснага прасунутага чалавека. А што тычыцца сінагогаў, то на Шашэйнай іх было 2, а ў дадатак прыватны малітоўны дом, які належаў рэлігійнаму ды заможнаму залману Марголіну. Ну і, канешне ж, менавіта на Шашэйнай з'явілася месца, прывабнае для ласуноў – чырвоны харчавік. А дакладней, спачатку там паўстаў дражджавы завод купца Ханона Райцына ў 1870 годзе. Яшчэ да рэвалюцыі будынак змяніў некалькі гаспадароў, а пасля быў звыкла нацыяналізаваны, то бок адціснуты савецкімі ўладамі. У 1929 годзе дражджавая вытворчасць спынілася, і нованароджаная фабрыка «Чырвоны харчавік» пачала выпускаць павідла, мармелад, пасцілу з яблыкаў. Дарэчы, зефір там з'явіўся толькі ў 1935 годзе. На Шашэйнай прайшло дзяцінства Абрама Рабкіна, які хоць і жыў у Пецярбургу, але ўсё жыццё маляваў Бабруйск і часта наведваў яго. Ён жа напісаў кнігу пра дарагія мясціны, якая так і называецца «Уніз па Шашэйнай». На гэтай вуліцы і сёння стаіць дом, у якім была майстэрня Рабкіна. Будынак аптэкі Беркі Разоўскага таксама захаваўся, але ягоны апошні гаспадар, злодзей у законе Біра, вырашыў надбудаваць гістарычнай камяніцы другі паверх з вежачкамі. У такім выглядзе яна і стаіць, занядбаная. А ў першай палове 20-го стагоддзя гэтае месца было важнай кропкай для адукаваных бабруйцаў, дзе абмяркоўваліся апошнія навіны. Берка Разоўскі быў гаспадаром аптэкі і вельмі прыдзірлівым. Уладкавацца да яго на працу маглі толькі найлепшыя. Пасля рэвалюцыі Берку дазволілі працаваць у аптэцы загадчыкам. Гэты чалавек меў не толькі востры розум, але і язык. Вось адна з гісторыяў з рэйтынгу 18+, апісаная Абрамам Рабкіным. Неяк зайшоў у аптэку да Разоўскага адзін франт на падпітку, у строі ды пры гальштуку. Заклаўшы руку за борт пінжака і злёгку пагойдваючыся, франт папрасіў прадаць яму самы вялікі прэзерватыў. Пагардліва зірнуўшы на прапанаваны пакецік, франт патлумачыў, што яму патрэбны такі памер, які ён мог бы надзець на сябе цалкам. «Навошта?» – зажмурыўшыся, спытаў правізар Разоўскі. «Але бачыце», – імкнучыся вытанчана будаваць сваю прамову, працягнуў франт. «У нас на чырвоным харчавіку, у сувязі з маючым адбыцца відавочным надыходам чарговага Новага года, намячаецца баль-маскарад. Так я б хацеў убрацца мужчынскім палавым органам». Інтэлігентны, далікатны правізар Разоўскі не разгубіўся, не збянтэжыўся, выйшаў за прылаўка, адышоў на некалькі крокаў у бок ад франта, адкінуў крысо халата, каб не перашкаджала, прысеў, разглядаючы пакупніка нібыта знізу,
нібы падкрэсліваючы яго веліч і важнасць. Сунуў акуляры на лоб і ацэньваючы павольна вымавіў: «Вы ведаеце? Папраўце гальштук. І так сыдзіце». Shabbos, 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 Shabbos soll sein jeden Shabbos, soll sein Shabbos. На жаль, жыццё Разоўскага скончылася трагічна. У чэрвені 1941 года ў Бабруйску ўвайшлі нямецкія войскі. Яўрэям загадалі з'явіцца з дакументамі ды каштоўнымі рэчамі ў гета. Берка, разумеючы, што там іх чакае смерць, прыгатаваў для ўсёй сваёй сям'і гарбату, дадаўшы ў яе мыш'як. Агульная лічба загінулых бабруйскіх габрэяў, якую назавуць пасля, каля 25 000 чалавек. Хто ведаў, што гэтая мілая, у садах і габрэйскіх хатках шашэйная, напрыканцы якой штодзень мірна садзілася сонца, стане дарогай, па якой так часта ў горад будуць прыходзіць ворагі. Пісаў Абрам Рапкін. Нямала дарагіх яму людзей загінула і па віне савецкіх уладаў. Але галоўная страта – бацька. Менавіта ён разгледзеў у малым Броме талент і адвёў у мастацкую студыю. Ісаак працаваў брыгадзірам бабруйскай пажарнай каманды, але яго назвалі ворагам народу. Паводле хворых фантазіяў чекістаў, Рапкін старэйшы нібы падпаліў фабрыку Белплоттара і планаваў падпал фабрыкі Халтурына. Пасля абвінавацілі ў сувязі з белапалякамі. Ісаака катавалі, адбілі яму ныркі, прымушалі назваць імёны саўдзельнікаў, а пасля нечакана адпусцілі маральна і фізічна скалечанага чалавека, які ў хуткім часе павесіўся на грушы ў двары ўласнага дома. Паводле такіх жа пустых абвінавачванняў былі расстраляныя браты камінары Чарткі, што чысцілі дах ад снегу і пашкодзілі фанернага Сталіна. Дырэктар краязнаўчага музея Цодзік Славін, бо абараняў гістарычную спадчыну, і нават вар'ят Гілька, што прадаваў газету «Праўда». Ён увесь час выкрыкваў штось сенсацыйнае, каб завабіць пакупнікоў, і аднойчы пракрычаў: «Маскоўская газета «Праўда», купляйце «Праўду», сёння ніхто не любіць праўду». Адметна, што ў кнізе «Ўніз па шашэйнай» хапае не толькі сатырычных уперамешку з трагічнымі гісторый, але і беларускай мовы. Аўтар цытуе кавалак верша, завучанага ў школе, устаўляе беларускія слоўцы. Для разумення, як гэта гучыць, працытую арыгінал тэксту. «І не адзін вазніца, задрімав лунную ноч под ровный бег коня, проснувшись от резкого толчка и перевалив через что-то, не то корч, не то вросший в землю камень, пробормочет: добрыя колы робіць ёшка». І наогул у Рапкіна даволі шмат персанажаў беларусаў, з якімі сябруюць, суседнічаюць ды працуюць габрэі з шашэйнай. Магчыма, гэта таксама звязана з геаграфіяй ды асаблівасцямі гэтага месца. Абавязкова пачытайце «Ўніз па шашэйнай», бо такую паэтычнасць у прозе, адметны стыль, гумар ды боль немагчыма перадаць некалькімі ўрыўкамі. Гэта цэлы сусвет, што паляўніча паўстае перад вачыма. А калі дадаць да тэксту карціны Абрама Рапкіна з бабруйскімі пейзажамі ды партрэтамі, эфект паглыблення гарантаваны. Трэцяя вуліца, па якой мы пройдземся, інвалідная. Сёння яна носіць імя Энгельса. І для пачатку разбяромся, чаму ж яна так называлася. Самая распаўсюджаная версія, што ў гонар ветэранаў вайны 1812 года. І хоць у лацінскай мове слова «інвалід» азначае «нямоглы, несапраўдны», у расійскай імперыі так называлі звольненых у адстаўку служачых ніжняга чыну. Гэта прыкладны аналаг сучаснага слова «ветэран». На вуліцы жылі ў асноўным габрэі і вельмі ганарыліся ёй. Вось як тлумачыў размяшчэнне інваліднай пісьменнік-рэжысёр Эфраім Сівела. Кожная вуліца мае пачатак і канец. Інвалідная вуліца таксама.
Але калі іншыя пачынаюцца дзе-небудзь, скажам, каля лесу, то наша, прабачце, нічога падобнага. Наша брала свой пачатак ад вялікага старадаўняга гарадскога парка, названага сад саматужнікаў. Сканчвалася вуліца, або, калі хочаце, пачыналася, гэта залежыць ад таго, з якога боку паглядзець, стадыёнам «Спартак». Вось як апісваў родную вуліцу пісьменнік ды публіцыст Леанід Коваль. Рознамоўны гоман, крыкі, спевы, плач, гукі жыцця, стракатага і цёплага, рабілі яе падобнай на старую лапікавую коўдру. Вы калі-небудзь бачылі брыдкую лапікавую коўдру, і каб пад ёй было халодна? Шматколернасць – гэта ўжо гарантыя цяпла. Таксама Коваль пісаў, што інвалідная не шырокая і не вузкая, якраз такая, як трэба, з брукаванкай, з землянымі тратуарамі, дзе-нідзе выкладзенымі цаглінамі або дошкамі. Вуліца была шчыльна збудаваная драўлянымі дамамі, дзе ў садах раслі слуцкія беры, салодкі гатунак грушы, вінныя яблыкі гатунку добры селянін ды антонаўка. На дварэ ўлетку паўсюдна стаяў моцны пах сена ды кропу, якога багата расло ў гародчыках і наўпрост паабапал дарогі. Паводле Сівелы, адметнасцю вуліцы было тое, што ўсе габрэі на ёй мелі светлыя валасы і вочы, і зусім рэдка трапляліся чарнявыя з цёмнымі вачамі. Такім чынам можна было зразумець, што чалавек прышлы. Нават праваслаўны поп Васіль, які жыў на інваліднай да расстрэлу, меў руды колер валасоў, ды не парушаў агульнага колеру вуліцы. Акрамя таго, тут жылі збольшага надзвычай моцныя ды здаровыя людзі, якіх жыхары іншых вуліц называлі бугаямі. Такімі ж магутнымі былі і мясцовыя жанчыны, а да таго ж мелі выбуховыя характары, таму часта ладзілі бойкі паміж сабой каля калонкі з вадой. Большасць мясцовых мужчын, таксама як і на Шашэйнай, працавалі балагуламі. Сівела распавядае гісторыю, што ж здаралася з тымі, хто насуперак сямейным традыцыям не жадаў ісці ў балагулы. Адным з такіх быў Хаім, якога выгналі з сям'і, і ён вярнуўся ў Бабруйск пад імем Іван Вербаў, а таксама прывёз з сабой і льва. Ён пачаў выступаць у балагане на гарадскім базары з атракцыёнам «Барацьба чалавека з львом». Вербаў жыў у гасцініцы і піў гарэлку, а ягоны гадаванец галадаў. Жыхары інваліднай не хадзілі на выступы, бо паважалі пачуцці родных Хаіма. Кажуць, я гэтага не бачыў і бачыць не хацеў, што калі Вербаў змагаўся са сваім і львом, было цяжка адрозніць, хто леў, а хто Вербаў. Таму што Івану Вербаву дасталася ад бацькі, Мейлаха Шыльдкрота, па спадчыне рудая шевелюра, такая ж, як грыва ў льва. Пыса ў яго была чырвоная ад гарэлкі, а нос шырокі, расплюшчаны ў бойках. І калі б яму яшчэ адгадаваць хвост з мяцёлачкай, ніхто б яго не адрозніў ад льва, пісаў Ефраім Сівела. Канец гастролям паклала Ента, жонка брата Вербава. Яна набыла квіток на выступ і зайшла ў клетку, паклаўшы льва на зямлю, каб паказаць, наколькі слабой стала жывёла ад голаду. Пасля чаго зганьбаваны Вербаў збег з горада, а льва аддалі ў заапарк, дзе ён нарэшце ад'еўся. Не менш магутным быў і мясцовы лекар Беленькі. Неяк яго хацелі абрабаваць, то доктар злавіў рабаўніка ды аглушыў ударам кулака па галаве. Пасля ж наклаў злодзею швы, прапісаў лекі ды адпусціў. А балагула Берла Арцібайла, дзякуючы сваёй моцы, нават стаў дэпутатам Вярхоўнага Савета. Адбылося гэта так. Спярша жыхар інваліднай перамог на чэмпіянаце па французскай барацьбе вядомага спартоўца і тым палюбіўся бабруйцам. Ягоную кандыдатуру падтрымалі, але трэба было выступіць з прамовай перад выбаршчыкамі, чаго Берла не ўмеў рабіць. Ён доўга маўчаў, не ведаючы, што сказаць, а пасля проста адарваў ад зямлі платформу з 40 мяшкамі мукі. У Бабруйску яго зразумелі. Лепшай перадвыбарчай прамовы і быць не магло, рэзюмаваў Ефраім Сівела.
Дзеці, што гадаваліся на інваліднай, размаўлялі на ідышы і толькі ў школе пачыналі вывучаць рускую мову. Але, як мы ўжо высветлілі раней, бабруйцы ўсіх нацыянальнасцяў мяшалі мовы і добра адно аднаго разумелі. У нас палова горада гаварыла на ідышы, мове еўрапейскага яўрэйства. І беларусы, і палякі гаварылі з намі толькі на ідышы. І мы не ведалі, хто якой нацыянальнасці. Наш горад быў ідэалам дабрыні чалавечай, адна вялікая сям'я, узгадваў Леанід Коваль. Яшчэ адна адметная рыса інваліднай – уменне дапамагаць адно аднаму. Нягледзячы на звады ды сваркі, звычайныя для ўсіх людзей, у момант Х мясцовыя жыхары ядналіся. Леанід Коваль пісаў, што гэта было адной з асаблівасцяў Бабруйска. У нашым горадзе, мне здаецца, у паветры была раствораная дабрыня. Кожнай восенню на вуліцы, брукаванай каменем, з'яўлялася велізарная фурманка з рамізнікам балагулам. З хатаў на грукат колаў выходзілі людзі і кідалі ў фурманку адно-два палена. Калі яна напаўнялася, яе адвозілі ў дом беднага чалавека. І так 2 тыдні хадзілі гэтыя фурманы, пакуль на нашай вуліцы інваліднай усе не былі забяспечаныя дровамі на зіму. У нас не было замкоў, брамка была адчыненая. Кожны чалавек мог увайсці ў дом, і бабуля казала: «Сядайце, я вас пакармлю». Я вырас у такой атмасферы. Мне пашанцавала. Часам Бабруйск параўноўваюць з Адэсай, бо тут жыла вялікая габрэйская супольнасць і працягвае жыць, хоць і не ў ранейшай колькасці. Тут нарадзіўся і замацаваўся бабруйскі гумар, іранічны і даволі часта чорны. Тут дагэтуль адказваюць пытаннем на пытанне. І наогул, у мясцовых, нават не габрэяў, захоўваецца адметная інтанацыя. І нават у маёй маці, што пераехала ў Бабруйску маладым узросце, праз некалькі гадоў жыцця тут замацавалася гэтая інтанацыя, што збівала з панталыку яе іншагародняга пляменніка. І ён аднойчы зрабіў ёй заўвагу: «Зоя, а чаму ты ўвесь час запытваешся?» І я скажу больш. Немагчыма пражыць у гэтым горадзе год або 5 і не стаць бабруйцам, бо ён назаўсёды пакіне свой адбітак, нават калі лёс закіне вас у Мінск, Вільню або ў ЗША. Але на гэтым я мушу развітацца. Хутка пачуемся.